В усіх якасная работа гарант спакою людей захаванасці маёмасці. Департамент аховы Міністерства ўнутраных справ Беларусі ў гэтыя дні праводзіць рэспубліканскі агляд конкурс прафесійнага майстэрства сваіх супрацоўнікаў. 8 каманд з усёй краіны спаборнічаюць у стральбе, валоданні баявымі прыёмамі, асаблівая ўвага да манеўравання аўтамабіляў, а таксама курсу дрэсіроўкі сабак. Дарэчы, свае майстэрства дэманструюць як беларускія, так і расійскія кінолагі, адзначу агляд конкурс прафмайстэрства, прымеркаваны стагоддзю беларускай міліцыі. Первая функция собаки в наряде – это усиление наряда. В дальнейшем мы по выбытию на места происшествия имеется необходимость проработки запахового следа человека. Дифференцировка запаха играет неотъемлемую роль, так как собаке необходимо из большого количества запахов выбирать один, присущий одному человеку, которого мы ищем. Выники огляду конкурсу подведут завтра на урочистой церемонии с уделом керавництва Министерства внутренних справ. Головный приз для команды-переможцы – новый службовый автомобиль.